Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, і значыць час для гульнявых навін. Падрабязнасці наступнай Doom, у якой шчытом можна кідацца не горш за Капітана Амерыку. RPG ад Obsidian Evolved, па словах распрацоўшчыкаў, добра прадаецца, а на днях выходзіць стратэгія не ў сеттынгу кібер ці біяпанку, а ў дзіўным кайзерпанку. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Тыдзень таму Obsidian Entertainment выпусціла фэнтэзі-RPG Evolved. Яе сярэдня прынялі як крытыкі, так і геймеры. Агулам адзначыўшы, што гульня выйшла проста нармальнай, без якой разынкі і новых тэхналогій. Аднак усё магло скласціся зусім інакш, пра што распавядае гейм-дырэктар Кэры Патэль для Bloomberg. Праца над праектам стартавала ў 2018 годзе, але на той момант у галовах дэвелопераў была зусім не тая гульня, якая выйшла некалькі дзён таму. Першапачаткова яна ўяўляла сабой сумесь Destiny і пятых скруткаў Skyrim. Evolved прадставілі летам 20-га, але на той момант яе ніяк не маглі сабраць у адзінае цэлае. Пасля вырашылі прыбраць мультыплеерны складнік, але гульня ўсё роўна не клеілася, так што да студзеня 21 года было вырашана змяніць кіраўнікоў праекта, а саму распрацоўку пачаць нанова. На чале паставілі Кэры Патэль, якая паспела пабыць у Obsidian і сцэнарыстам і вядучым наратыўным дызайнерам. Каманду навіна ад перазапуску шакавала, бо распрацоўшчыкі ўжо ў думках рыхтаваліся пераходзіць на паўнавартасны этап вытворчасці, але замест гэтага ім прыйшлося рыхтавацца ў трэці раз пачынаць усё нанова. У наступныя тыдні і месяцы у Патэль была гара клопатаў, ёй давялося адначасова працаваць над новым бачаннем гульні, ставіць людзей на ключавыя пасады, а таксама сачыць за тым, каб усім сцэнарыстам, мастакам і праграмістам было чым заняцца. Для Патэль, як яна сама прызналася, той перыяд адчуваўся, нібы даводзілася укладваць рэйкі прама перад цягніком. Пад яе кіраўніцтвам Evolved зведала некалькі ключавых змяненняў. Па-першае, у 2 разы павялічыўся аб'ём сюжэта і лора, а па-другое, адкрыты свет ператварылі ў свет з адкрытымі зонамі. Дзякуючы гэтаму рашэнню калектыў мог стварыць больш прапрацаваныя і шчыльныя прасторы. На думку гейм-дырэктара, адкрытыя зоны таксама дазваляюць лепш выбудаваць адчуванне прагрэсу ў гульца, калі ён пераходзіць з адной вобласці ў іншую. Evolved прыціхла да 23-га, калі фэнтэзійную RPG прадставілі зноўку і назвалі тэрмін рэліза восень 24-га. Пазней запуск папоўз ужо на люты 25-га. Усе элементы Evolved сабраліся ў адзінае цэлае толькі на выніковых этапах распрацоўкі. Калі верыць Патэль, у Obsidian задаволены продажамі Evolved, але нават прыкладных лічбаў гейм-дырэктар называць не стала. Студыя пакуль не прызнаецца, чым зоймецца далей, але Патэль хацела працягнуць кіраваць вытворчасцю гульняў. Ідэя зрабіць нешта новае здаецца прыцягальнай, але яны больш схіляюцца да развіцця свету Evolved. Магчыма, пакуль размова ідзе пра дапаўненне ці сіквел. Гульня даступна на ПК і Xbox, уключаючы Game Pass, хоць і не ў Беларусі. У RPG 81 бал на OpenCritic, а рэйтынг ад карыстальнікаў Steam 79% станоўчых водгукаў. У свежым выпуску часопіса Edge каманда id Software падзялілася новымі падрабязнасцямі пра Doom The Dark Ages. Ключавым геймплейным элементам новай гульні стане шчыт-піла, які вельмі карысны і лёгкі ў асваенні. Яго можна кідаць у стылі Капітана Амерыкі ці ж выкарыстоўваць па прамым прызначэнні для абароны ад удараў праціўніка. Шчыт спатрэбіцца пры даследаванні акружэння і для вырашэння галаваломак, як гэта было з Левіяфанам у апошніх частках God of War. Іншых прыкладаў выкарыстання таксама хапае. Шчытом можна праламаць праход у утоеную вобласць, ён устаўляецца ў механізмы, а таксама можна выкарыстоўваць у якасці імправізаванай апоры. Галоўны герой цяпер не можа здзяйсняць двайны скачок або рывок, замест гэтага ў гульні ёсць кідок наперад са шчытом, калі вы леціце як таран. Doom The Dark Ages прапануе 3 віды зброі блізкага бою: пальчатку, кісцень і булаву. Адзін ад аднаго яны адрозніваюцца па хуткасці і сіле ўдару. З дапамогай пальчаткі можна здзяйсняць комба з 2 удараў кулаком і выспеткам. У кісці нядоўгі замах, але гэта кампенсуецца моцай і далёкасцю удара. Акрамя таго, кісцень падпальвае ворагаў падчас гарэння, ад іх адлятаюць фрагменты брані. Булава жа наносіць больш за ўсё пашкоджання і пасля удару пакідае невялікі кратар, а таксама папаўняе ўсе рэсурсы. Але калі вы захочаце яго выкарыстоўваць, рыхтуйцеся шмат парыраваць, бо адкат удару вельмі вялікі. У Doom The Dark Ages дададуць і дальнабойную зброю, але зробяць яе больш адпаведнай
сярэдневяковаму стылю. Цёмныя стагоддзі пахваляцца самымі маштабнымі лакацыямі сярод усіх гульняў серыі. Распрацоўшчыкі адзначылі, што кожны ўзровень больш падобны на вялікую пясочніцу, дзякуючы чаму геймеры змогуць удзельнічаць у эпічных бітвах, а таксама атрымаюць шмат магчымасцяў для даследавання. У id Software паклапаціліся і пра карыстальнікаў, якім не падабаецца блукаць па шырокіх плошчах. На гэты выпадак для кожнага ўзроўню нарыхтавалі асноўны шлях з пункту А ў пункт Б, які не павінен заняць больш за гадзіну на ўзроўні. Аднак астатнія могуць згубіцца і на больш працяглы час, збіраючы рэсурсы і адкрываючы сакрэты. Некаторыя эпізоды зроблены, каб страсянуць тэмп гульні. Напрыклад, пратаганіст апынецца на спіне кібернетычнага дракона або ў рубцы велізарнага робота. Дарэчы, гэтых гігантаў памерам шматпавярховік у id Software хацелі ўвесці на працягу 8 гадоў. Doom The Dark Ages выйдзе 15 мая на ПК і кансолях, уключаючы, што немалаважна, Game Pass. У Беларусі, на жаль, недаступна. Студыя Funcom апублікавала новы трэйлер Dune Awakening, у якім распрацоўшчыкі раскрылі дакладную дату рэліза. Паралельна аўтары выклалі бясплатны тэхнічны пробнік, у якім геймеры могуць не толькі праверыць прадукцыйнасць на сваім жалезе, але таксама памацаць рэдактар персанажаў. Як і гульню, можна ўсё паглядзець у беларускім стым. У Dune Awakening гульцы трэпяць на пустынную планету Аракіс, дзе ім трэба будзе выжыць, абзавесціся саюзнікамі і раскрыць таямніцу знікнення фрыманаў. Асобнай увагі ў геймплеі заслугоўвае сістэма будаўніцтва, якая дазваляе захоўваць аўтарскія чарцяжы і прадаваць іх іншым карыстальнікам. Гнуткая бяскласавая сістэма дазволіць сумяшчаць разнастайныя здольнасці і развіваць героя ў любым упадабаным кірунку. З часам гульцы могуць далучыцца да розных фракцый, выконваць іх заданні і ўдзельнічаць у кровапралітных войнах вялікіх дамоў. Гульня стартуе 20 мая на ПК, а ў будучыні яе выпусцяць і на кансолях. Даступна ў Беларусі. Утульны сімулятар жыцця ў сеттынгу валадара пярсцёнкаў Tales of the Shire не выйдзе 25 сакавіка. Студыя Weta Workshop перанесла запуск і ўжо не ў першы раз. Па словах распрацоўшчыкаў, яны ўзялі дадатковы час, каб гульцы адчулі сябе як дома, якую платформу яны не абралі. Упрыгожвайце сваю нару, прыглядайце за садам, вудзіце рыбу, займайцеся гандлем і частуйце суседзяў смачнай хатняй ежай, каб палепшыць адносіны з імі. Акрамя таго, аўтары абяцаюць змену надвор'я і сезонаў. Надвор'е ўплывае на паўсядзённыя клопаты, а ад пары года залежаць сезонныя сюрпрызы. Tales of the Shire з'явіцца на ПК, асноўных кансолях і Switch 29 ліпеня. Даступна ў Беларусі. Незалежная студыя Tactical Adventures выпусціла абяцаную дэмаверсію Solasta 2. У дэмцы прапануюць паглядзець невялікую порцыю пачатковага кантэнту разам з функцыямі фотарэжыму. Варта ўлічыць, што рэдактара персанажаў у пробніку няма, яго завязуюць толькі на старце ранняга доступу. Сіквел Solasta Crown of the Majesty, якая выйшла ў 21-м, анансавалі пару месяцаў таму на цырымоніі ўзнагароджання The Game Awards 24. Падзеі гульні стартуюць на новым кантыненце Неокас праз 30 гадоў з моманту заканчэння першай часткі. Як і ў арыгінале, геймеры павінны сабраць партыю з 4 герояў, якім трэба будзе выратаваць свет, зразумела, ад чарговага зла. Ролевая сістэма Solasta 2 заснавана на адкрытай ліцэнзіі 5-й рэдакцыі Dungeons & Dragons. Раней аўтары паведамлялі, што яны думаюць перайсці на абноўленыя правілы, аднак для гэтага спатрэбіцца больш часу. Спачатку распрацоўшчыкі прапануюць толькі 6 класаў, а ў рэлізнай версіі заяўлена ажно 12 з 24 падкласамі. Праходзіць гульню можна як у адзіночку, так і ў кааператыве з сябрамі. Праўда, зноў-такі онлайн дададуць ужо пасля паўнавартаснага рэліза. Сіквел ствараецца на рухавіку Unreal Engine 5 сіламі каманды з 35 чалавек. Дзякуючы новым тэхналогіям, аўтары абяцаюць пашырыць элемент перамяшчэння па лакацыях і палепшыць кожны геймплейны аспект арыгінала. Тым не менш, за асаблівасцю Unreal Engine 5 распрацоўшчыкі не могуць гарантаваць падтрымку мадыфікацый і рэдактар узроўняў. Solasta 2 стартуе ў раннім доступе Steam ужо гэтым летам. Дакладная дата невядома. У спісе жа лакалізацый пакуль пазначана толькі англійская мова. Старонка Steam, як і дэмка гульні, даступна ў Беларусі. Пяройдзем да рэліза бліжэйшых дзён. Кайзепанк ад харвацкага распрацоўшчыка спалучае будаўніцтва, глобальную стратэгію і тактычныя бітвы ў альтэрнатыўнай рэальнасці пачатку 20-го стагоддзя, дзе першая сусветная вайна не скончылася.
Гульцу трэба будзе развіваць горад-дзяржаву, кіраваць вытворчымі ланцужкамі, заваёўваць тэрыторыі і ўплываць на сусветны парадак. Геймплей прадугледжвае будаўніцтва як на сушы, так і на вадзе, развіццё тэхналогій ад дырыжабляў да магутных бамбардзіроўшчыкаў і стварэння складаных лагістычных сетак. На глобальнай карце прадстаўлена больш за 100 рэгіёнаў з унікальнымі прэміямі і штрафамі, а кожны ланцужок вытворчасці задзейнічае дзясяткі рэсурсаў. Баявыя дзеянні ахопліваюць сушу, ваду і паветра. Спачатку гульня рыхтавалася да выхаду ў 2024 у раннім доступе, але распрацоўшчыкі вырашылі перанесці рэліз на гэты год і зарабіць яго адразу паўнавартасным. Гарадабудаўнічая стратэгія ў сеттынгу альтэрнатыўнай першай сусветнай вайны выходзіць 27 лютага на ПК. Даступна ў Беларусі. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя ролікі на сайце Patreon. Ну і, вядома, запісваеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!